Шановныя сябры, сёння мы працягваем наш аповед пра шляхецкі род чапскіх. Мы раскажам вам пра графа Эмерыка Гутенчапскага і пра яго жонку Эльжбету з Мейндорфаў, якая стала сапраўднай паплечніцай свайго мужа, графа Эмерыка Гутенчапскага, чалавека, чыя любоў да гісторыі і навукі ператварыла Станькава ў сапраўдны культурны цэнтр. Заставайцеся з намі. Наперадзе наступныя часткі пра сыноў графа Эмерыка, Караля Чапскага і Ежы Чапскага. Подписывайтеся на канал Вольга Яноўская. Спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Ставце падабайкі, пішыце вашы пытанні і каментары. Мы заўсёды рады вашай актыўнасці. Прыемнага прагляду. Добрый день, поважаныя сябры. Працягваем нашу размову пра графаў Гутенчапскіх. Сёння другая частка. І тут мы бачым фатаграфіі наших герояў сённяшніх. Так. Зараз мы раскажам пра іх. Это Караль Чапскі і яго жонка. Не, гэта Эмерык. Эмерык, так. Эмерык Чапскі і яго жонка Эльжбета Мейндорф. Чапскі Эмерык Захарыяш Мікалай Северын, гады жыцця 1828-1896. Нарадзіўся ў Станькаве, мінскім павеце, у сям'і Караля Чапскага і Фабіяны Абуховіч. Эмерык скончыў сярэднюю школу ў Вільні, а пазней прыродазнаўчы факультэт Маскоўскага універсітэта. Закончыў вучобу са ступенню кандыдата навук. Апублікаваў дысертацыю пад назвай «Юрскі вапняк басейна Масквы». Ён свабодна валодаў польскай, французскай, рускай, нямецкай, англійскай мовамі, таксама па-грэчаску і лацінску разумеў. У 1851 годзе ён паступіў на службу ў Міністэрства ўнутраных спраў Расійскай імперіі. У 1854 годзе Эмерык жаніўся на Эльжбеце, народжанай баранесе Мейндорф, дачцэ Ежы Мейндорфа і Зофіі, народжанай Штакельберг. Гэты саюз стаў не толькі сямейным, але і культурным такім партнёрствам. Роднасныя сувязі з абедзвюма гэтымі сем'ямі спрыялі кар'ернаму росту Эмерыка Чапскага. І тут мы бачым партрэт графа Эмерыка Гутенчапскага. Тут ён яшчэ малады, 21 год яму, які зрабіў Уладзімір Гал. У 1856 годзе Эмерыку Чапскаму даручылі інспекцыю паўднёвых губерняў Расіі, уключаючы Крым і ўзбярэжжа Азоўскага мора, а таксама нямецкія калоніі на Волзе. Па даручэнню вялікай княгіні Алены ён правяраў працу ваенных шпіталяў і таварыстваў сясцёр міласернасці. Падчас сялянскай рэформы Эмерык Чапскі быў абраны міравым пасярэднікам мінскай акругі. Потым займаў вельмі высокія пасады. Быў губернатарам Вялікага Новгорада у 1862-1865 годах, віцэ-губернатарам Санкт-Петербурга у 1865-1867 годах. Пазней быў дырэктарам ляснога дэпартамента Міністэрства дзяржаўнай маёмасці. У 1874 годзе ён атрымаў пацвярджэнне свайго шляхецкага паходжання ў Расійскай імперіі. Яны мелі графскі тытул у Прусіі 1804 году і дабавілі да свайго прозвішча прыдома Гутен. З таго часу пісаліся Гутенчапскія. І герб любны тут мы бачым, так? І ён такі аб'яднаны, так? Да, аб'яднаны герб Гутенчапскіх, тут палова ляліва, это Чапскага, а другая палова это Мейндорфу. У 1879 годзе Эмерык пакінуў дзяржаўную службу і вярнуўся ў Станькава. І
потым пазней цалкам прысвяціў сябе калекцыянаванню і навуковай працы. З юнаска, з маладосці Эмерыка збіраў гравюры, карціны, фарфор, даспехі, але галоўным яго захапленнем, канешне, была нумізматыка. Там монеты, медалі, банкноты. Ну, багацце Эмерыка, яго сувязі і падарожжы дазволілі яму стварыць адну з найбуйнейшых прыватных калекцый у Европе. Ён набываў падобныя калекцыі у іншых вядомых збіральнікаў: у Міхала Тышкевіча, Зыгмунда Чарнецкага, Лявона Скаржэўскага, Лявона Звалінскага, Уладзіслава Морстана і іншых. Падтрымліваў цесныя кантакты з сем'ямі князёў Санапушак і Вейсенгофаў, а таксама з найбуйнейшымі аўкцыённымі дамамі Еўропы. Адмысловую ролю адыграла яго супраца з Эрмітажам. Падчас інвентарызацыі нумізматычнага збору ён склаў рукапісны каталог з 3184 прадметаў. Дублікаты калекцыі упершыню былі выстаўлены на продаж, і Чапскі атрымаў права першачарговага набыцця. І тут ми бачимо екслібрис, яким Емерик Чапський позначав свої книги в колекції. Так. Марія Чапська писала у своїй книзі «Європа у сям'ї» о своїм дядулі. Для чого дядулю было потрібно стільки грошей? Верагодна, на далейшее нумізматичне любиці. Ён не гуляў у карты і не захапляўся імі, бо у маладосці ён паабяцаў сваёй жонцы ніколі больш не дакранацца да карт і стрымаў слова. Эмерик Чапскі не толькі збіраў гістарычныя прадметы, але і сам іх сістэматызаваў і апісваў. Ён апублікаваў фундаментальную працу, каталог калекцыі польскіх медалёў і манет графа Эмерика Гутенчапскага. 4 тамы выйшлі ў Санкт-Петербургу і Кракаве ў 1871-1891 годах. А 5-й том быў надрукаваны ўжо пасля яго смерці ў 1916 годзе намаганнямі і коштам яго жонкі Эльжбеты. Таксама ў 1871 годзе ён апублікаваў такую грунтоўную працу «Удзельныя великакняжскія і царскія грошы старажытнай Русі». А пазней прадаў сваю калекцыю рускіх манет вялікаму князю Юрію Михайловичу. Тут ми бачимо фотографію Емерика Чапського, яка зроблена у Кракові незадовго вже до його смерті. У Станькове Эмерик пабудаваў новы палац і абсталяваў у ім памяшканне для сваёй калекцыі. Старажытныя гравюры, карціны, афорты, фарфор, даспехі, але ў асноўным польскія медалі і манеты. У асобным будынку, так званым скарбчыку, захоўваліся самыя каштоўныя экспанаты. Станькава стала прыватным музеем, куды прыязджалі вучоныя, калекцыянеры і госці з розных краін. Эмерик Чапскі быў членам рускага археалагічнага таварыства з 1851 года і маскоўскага нумізматычнага таварыства з 1890 года. Яго навуковыя працы былі адзначаны вялікім срэбраным медалём рускага археалагічнага таварыства. А ў 1896 годзе у гонар 25-годдзя нумізматычнай дзейнасці Эмерика Чапскага быў выбіты асобны такі залаты медаль і выдадзены памятны альбом, якія былі перададзены ў музей Чапскага. У 1894 годзе граф падзяліў свае ўладанні паміж сынамі, а сваю калекцыю перавёз у Кракаў. Ён набыў дом на вуліцы Вольская, 12. А побач пабудаваў асобны музейны будынак з надпісам над уваходам, надпіс такі: «Помнікі айчыны, выработаныя з калівы крушэння». Монуменціс патріан науфрагіо репціс.
з латыні. Во. Эмерік марыў адкрыць музей для грамадскага карыстання, але не паспеў. Ён памёр у Кракаве 23 траўня Нечаканая смерть. 1896 года. Да, нечаканая была смерть. І музей быў адкрыты ўжо пасля яго смерці пры актыўным удзеле Фелікса Каперы і жонкі графа Эльжбеты Чапскай, народжанай Мейндорф. Згодна з завяшчаннем Эмеріка Чапскага, сям'я перадала калекцыю і дом гораду Кракаў. Сёння музей Эмеріка Гутен-Чапскага з'яўляецца асобным філіялам Нацыянальнага музея ў Кракаве. Спадчына Эмеріка Чапскага, як разумеем, працягнула жыць далей. У яго сям'і, у музеях, у памяці людзей, у будынках, якія былі звязаны з яго дзейнасцю. Ну, які захаваліся. Тут мы бачым захаваліся, да. павільён скарбчык, які быў намаляваны Напалеонам мордай, а таксама мы паказвалі, у якім выглядзе зараз гэты скарбчык у сучасны час, і гэта было ў відэапрастанькава. Да, Эмерік Чапскі і Эльжбета Мейндорф мелі 4 дзяцей. Зофія, гады жыцця 1857-1911, яна была замужам за графам Плятарам Зібергам. Карл Ян Александр, 1860-1904. Ежи, або Юрий по-нашаму, 1861-1930. І яшчэ одна дачка Эльжбета, гады жыцця 1868-1875. І мы хочам яшчэ асобна расказаць пра жонку графа Эмеріка Чапскага, пра Эльжбету Мейндорф. Гады яе жыцця 1833-1916. Яна паходзіла з лівонскай галіны нямецка-балтыйскай арыстакратыі, сям'і Мейндорф фон Икскуль. Икскуль – это месца у сучаснай Латвіі. Яна была дачкой барона Ежы Мейндорфа, навукоўца, вандроўніка і расійскага таемнага рацыі, і графіні Зофіі Штакельберг. У 1854 годзе Эльжбета выйшла замуж за графа Эмеріка Гутен-Чапскага, падзяліўшы з ім жыццё, захапленне нумізматыкай і калекцыянаваннем. Эльжбета суправаджала мужа ў паездках па Еўропе і Расіі, цікавілася археалогіяй і нумізматыкай, а пазней стала яго паплечніцай у навуковай працы. Эмерік вельмі шанаваў удзел жонкі. Яна ілюстравала яго каталогі яго калекцыі, а ён падпісваў малюнкі яе іменем Лізы. Пасля нечаканай смерці мужа ў 1896 годзе Эльжбета Гутен-Чапская ўзяла на сябе выкананне апошняй волі мужа, стварэнне музея. Яна упарадкавала нумізматычныя і археалагічныя калекцыі, сістэматызавала бібліятэку і збор гравюр, падрыхтавала да выдання апошні том каталога і асабіста кіравала працай у доме на вуліцы Вольскай у Кракаве. Дзякуючы яе намаганням, у 1901 годзе музей Эмеріка Гутен-Чапскага быў адкрыты, а ў 1903 годзе калекцыі былі перададзены ў гораду Кракаў пры ўмове, што музей назаўжды захавае імя яе мужа. Таксама Эльжбета Гутен-Чапская напісала кранальныя поўныя пяшчоты нататкі аб 40 гадах, пражытых разам з Эмерікам Чапскім, якога я называла выключным чалавекам. Эльжбета выдала за ўласны кошт навуковыя спісы і каталогі, падрыхтавала да публікацыі 5-й том фундаментальнага каталога польскіх медалёвай монет графа Эмеріка Гутен-Чапскага, які выйшаў у 1916 годзе. Яна падтрымлівала маладых даследчыкаў, дапамагала
нумізматичнай супольнасці і да канца жыцця заставалася звязаная з музеем, які стварыла. Графиня Эльжбета Гутенчапская померла у Минску 17 кастрычніка 1916 года. Пережила мужа на 20 гадоў. Мы абавязаны гэтай жанчыне за захаванне унікальнай нумізматычнай калекцыі стварэння знакамітага музея. І тут ми скончимо другу частку нашого оповіда про графів Гутенчапських. Дякуємо усім за увагу. Так само ми хочемо подякувати нашим волонтерам Михаилу Р. і Анатолію С. за пошук цікавих матеріалів і фотоздимку по історії роду графів Гутенчапських. І завсёды ми вельмі удзячны нашаму навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь. Скрыжаванне часоў». Тут вы бачыце сайт «Забытыя старонкі гісторыі», спасылку на наш сайт. Яшчэ раз да пабачэння, сябры. Да.